Курл, курл, курл. Наўздагон за зніклай чарадой, з апошніх сіл перабіраючы крыламі, не дужа высока ляцеў, быццам шкандыбаў у паветраным абшары, адсталы, падбіты журавок. Ад яго амаль чалавечай роспачы аж здрыгануўся здзіўлены гледчык. Нешта суладнае сваім затоеным пакутам пачуў ён у тым жалобным голасе, і грамаса болю і жалю скрывіла яго круглявы хлапечы твар. А журавель крычаў, кідаў у ветраны прастор дарэмныя гукі трывогі, махаў і махаў аслабелымі крыламі, пяўся наперад сваёй доўгай выгінастай шыі, але дагнаць чародку не мог. Ахоплены ўладарнаю сілай успамінуў. Не адразу заўважыў гледчык, як узняўся аднекуль суцэльны далёкі гул. Хлопец ачнуўся. Калі на пагорак апапал дарогі выпаў статак крыжастых страшыдлаў, загрукатала ўсё наваколе, і да самага споду задрыжала зямля. Скочыўшы з бруствера, гледчык схапіў адзіную сваю гранату, прыціснуўся спінай да дрыготкай сцяны траншэі і чакаў. Ён разумеў, што гэта канец, і з усяе сілы зацяў у сабе нясцерпную журботу душы, у якой вялікаю прагай да жыцця ўсё біўся далёкі, прызыўны жураўліны крык.